У адной з гаспадарак Дзятлаўскага района загарэліся сіласныя ямы. Здарэнне зафіксавалі супрацоўнікі мясцовага СВК і выклікалі на дапамогу выратавальнікаў. Ужо праз 6 хвілін вогнеборцы прыбылі на месца. Гарэў укрывачны матэрыял. Гэта мінулагодняя салома і плёнка. Усяго каля 200 квадратных метраў. Непасрэдна сілас не пашкодзіўся, а гэта 2400 тонн корму. Зялёная маса была нарыхтавана ўсяго некалькі дзён таму. Папярэдняя прычына здарэння неасцярожнасць пры курэнні аднаго супрацоўнікаў гаспадаркі. Огнем поврежден укрывочный материал на площади 200 квадратных метров. Пострадавших людей нет. Предполагаемая причина возгорания – неосторожное обращение с огнем при курении. Виновный, скорее всего, будет привлечен к административной ответственности и возмещению ущерба.